Лукашенко параўнаў сябе з султанам. Пагрозы Беларусі ад Медведева. В составе нашей страны еще появятся новые, но очень близкие нам регионы. Лукашэнкаўскія дыпламаты захацелі ўдзельнічаць у перамовах па Украине. У Киеве им отказали. А вам не кажется, что ваше место возле параши? Лукашенку вернули ў маладосць. Алена, оцени мужика. Лукашенко заспяваў на сцэне. Сейчас спою. Пажар у Віцебску. Як дзяўчына міліцыянтаў пакрыўдзіла. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Лукашенко старэйшы адправіўся з візітам у Аман. Нягледзячы на тое, што візіт афіцыйны, ён амаль закрыты. Акрамя ўрачыстага прыёму, іншай інфармацыі амаль няма. Сам Лукашенко намякнуў журналістам, што візіт закрыты, бо ён вырашае спосабы абыходу санкцый. И параўнаў сябе з султаном. Говорят, плохо, что президент долго у власти. Вот нынешний султан тогда меня встречал, сопровождал и так далее. Поэтому мы уже с ним знакомы. И нам легко было вести переговоры. Магчыма, падчас візіту Лукашенко хоча і адпачыць перад выбарчай кампаніяй Новым годам, які нясе чарговыя цяжкасці і выпрабаванні. Дарэчы, чытаючы загаловак Лукашенко і Аман, так і хочацца паставіць націск у назве краіны на першы склад. Я не намякаю на канец яго жыцця, а на завяршэнне яго ўлады. Тым часам былы расійскі віцэ-прэзідэнт Дмітрий Медведзеў на з'ездзе партыі «Единая Россия» зрабіў неадназначную заяву наконт далучэння да России новых тэрыторый. Кстати, этот опыт может быть востребован и дальше. В случае, если в составе нашей страны еще появятся новые, но очень близкие нам регионы. Ведь это возможно. Досвед, на які спасылаецца Медведзеў, это далучэнне 4 абласцей Украіны, якія 2 гады таму Расія аб'явіла сваімі. Шмат хто ўбачыў у выказванні Медведзева наўпроставы намёк на Беларусь. Беларускі дыпламат Анатоль Котаў, які ўваходзіць у каманду НАУ, бачыць у выказванні Медведзева пагрозу страты Беларусью незалежнасці. Возможность таких сценариев, она будет усиливаться, нарастать по мере того, как Лукашенко будет приглашать все больше и больше российских военных в Беларусь. То есть орешник, которому сейчас так радуется Лукашенко, он придет не сам, он придет с российскими военными базами и может сыграть с ним злую шутку. Таму спадзяванні Лукашэнкі на тое, што Расія дапаможа абараніць суверэнітэт Беларусі, нагадваюць спадзяванні на тое, што воўк дапаможа сцерагчы авечак. А ў гэты час у лукашэнкаўскім МЗС заявілі, што афіцыйны Мінск хоча ўдзельнічаць у мірных перамовах па Ўкраіне і атрымаць гарантыі бяспекі для Беларусі. Прапанова была агучаная намеснікам міністра Юрыем Амбразевічам. Беларусь прэтэндуе на ўдзел у мірных перамовах па Ўкраіне і лічыць, што інтарэсы павінны быць улічаныя. Заявіў Амбразевіч і дадаў, што Мінск з самага пачатку рабіў міратворчыя крокі і зацікаўлены ў хуткім урэгуляванні канфлікту, бо сітуацыя на паўднёвых межах краіны застаецца складанай. Паводле Амбразевіча, Беларусь імкнецца атрымаць гарантыі ўласнай бяспекі і лічыць абсурднымі абвінавачванні ў дапамозе агрэсіі. Аднак вядома, што менавіта праз тэрыторыю Беларусі Расія пачала паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну 24 лютага 2022 года. Тым часам украінская МЗС вуснамі прэс-сакратара Георгія Ціха выказала здзіўленне заявы Амбразевіча і нагадала лукашэнкаўскім чыноўнікам, што цяпер тыя маюць права прэтэндаваць толькі на справядлівы разгляд у рамках працэсу па прыцягненні агрэсара і яго паслугачоў да адказнасці за злачынства і агрэсіі. Перад візітам у Аман Лукашенко захацеў набрацца маладой энергіі, таму і сустрэўся ў пятніцу 13 снежня з прадстаўнікамі моладзі на злёце студэнцкіх атрадаў, які адбыўся ў палацы спорту ў Мінску. Па традыцыі сустракалі яго маладыя дзяўчаты з кветкамі. Значкоў на іх грудзях было хіба не менш, як некалі ў савецкага кіраўніка Леаніда Брэжнева, пры якім і праходзіла маладосць Лукашэнкі. Магчыма, што Лукашэнку чакалі доўга, і дзяўчаты паспелі акалець на холадзе, бо Лукашенко па-бацькоўску іх пашкадаваў. Сами оделись, а девчонок... Здравствуйте, Александр Павлович. Что ж ты?
раздетых девчат на улицу. Першы сакратар ЦК БРСМ Александр Лукьянов просто рассыпаўся ў кампліментах да Лукашэнкі. Товарищ президент, благодаря вашей поддержке в этом году 20 лет мы празднуем 20-летие всебелорусских молодежных строек. Ну і вышэйшы пілатаж падхалімажу Лукьянов праявіў, паказваючы Лукашэнку яго здымак з 70-х. Нашли ребята еще уникальные фотографии, товарищ президент. Говорят, что есть знакомые бойцы студенческих отрядов. Лукашенко застаўся задаволены. Ён паказаў здымак Наталлі Качанавай і сваёй маладой сяброўцы Алёне Сяровай. Той, якую летась обедам у полі карміў, ды з якой чарку на выбарчым участку падымаў. Видишь, какой я был? Вижу, Александр Григорьевич, а я видела уже, да. Красавец, вы у нас Красиво. Покажи Алене Сыровой. Алена, оцени мужика. красавец. Где я? Ты найдешь от меня? Ну, нашла. Где? Ну, справа, да? Да. Не изменился, совсем не изменился. Совсем, да. Адным словам, Лукьянов і яго падначальныя спрацавалі добра. Пачешылі такі старога. Падчас выступу Лукашэнкі, каб ён яшчэ больш адчуў сябе маладым, за ім у якасці дэкарацыі выставілі цэлую сценку з маладых людзей. Вядома ж, на першым плане дзяўчаты. А як жа інакш? Ну як тут не падвысіць у іх вачах свой статус? Заработайте для себя, как я когда-то работал в студотряде для того, чтобы одежду купить. Ботинки, одежду и пойти на занятия в университет. Нагадаем, Лукашенко навучаўся ў Магілёўскім педагагічным інстытуце, які скончыў у 1975 годзе. Універсітэтам гэта установа стала толькі ў 1997 годзе, ужо ў часы прэзідэнцтва Лукашэнкі. А напрыканцы Лукашэнку прапанавалі разам з усімі заспяваць песню аб трывожнай маладосці. Той сказаў, што спяваць з прафесіяналамі яму будзе няпроста, але ён далучыцца. Меня успокаивает то, что президентский оркестр, там, где я буду фальшивить, ты тут. Но я постараюсь не фальшивить. Што праўда, яго прэс-служба пасля сказіла ягоныя ж словы. Ну не можа сам Лукашенко ды фальшывіць. Таму і пераклалі адказнасць на невядомага нехта. Пасля гэта задаволены Лукашенко змог адправіцца з візітам у Аман. Дарэчы, песня, якую спявалі Лукашенко з чыноўнікамі ды ўдзельнікамі злёту, напісаная ў далёкім 1958 годзе. Аўтарам музыкі з'яўляецца кампазітар Александра Пахмутова, якая нядаўна адзначыла сваё 95-годдзе. Нядаўна расійскі кіраўнік Уладзімір Пучин падчас узнагароджання пераблытаў яе з былым кіраўніком ФСБ Александром Патрушевым. Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевне Пахмутовой. Што пастаянна ў галаве, тое і на языку. Тым часам у Керченскім праліве ў выніку шторму пацярпелі 2 расійскія танкеры. Падрабязнасці катастрофы яшчэ высвятляюцца, ёсць пацярпелыя і загінуўшы. На месцы аварыі адбываецца ўцечка нафтапрадуктаў. Экалагічныя службы і ратавальнікі ўжо распачалі мерапрыемствы па ліквідацыі наступстваў. Інцыдэнт у Керченскім праліве выклікаў хваляванне з боку мясцовых жыхароў і эколагаў, бо рэгіён і раней сутыкаўся з праблемамі забруджвання. І найперш вінаваты тут не шторм, а расійскія нядбайнасць, расхлябанасць і спадзявання на авось прынясе. Цікава, ці выкажа тут сваё абурэнне Грэта Тунберг, ці будзе і надалей змагацца з еўрапейскімі фермерамі, каровы якіх забруджваюць паветра. А ў Беларусі сваё надзвычайнае здарэнне. У пятніцу 13-та, пакуль Лукашенко ў Мінску спяваў песні, у Вічебску гарэў гандлёвы цэнтр. Паводле папярэдніх звестак узгарання пачалося на верхнім паверсе будынка, дзе размяшчаюцца склады і магазіны. Клубы густого чорнага дыму былі відаць здалёк, а наведвальнікаў і супрацоўнікаў тэрмінова эвакуявалі. На месца здарэння прыбыло некалькі пажарных разлікаў. Пажар удалося лакалізаваць праз некалькі гадзін, аднак частка будынку значна пашкоджаная. Пацярпела некалькі чалавек, некаторыя з іх моцна. Прычыны ўзгарання высвятляюцца. Яно магло ўзнікнуць з-за няспраўнасці электраабсталявання, не выключаецца і наўмысны падпал. Некалі пасля пажару ў кемераўскай зімовай вішні ўладальнік гандлёвага цэнтра ў Беларусі ў Вічебску Віктар Вялюга казаў, што ў нас не паўторыцца Кемерава. Як бачым, амаль паўтарылася.
На шчасце, пакуль без чалавечых ахвяраў. Ну, что хотелось бы сказать. Случилась большая беда. Произошло возгорание. Причину уже будет определять дневное следствие. Але ўжо заведзеная крымінальная справа, ёсць затрыманыя, прозвішчы якіх невядомае. Хаця адной з ахвяраў, ужо не агню, а затрымання, праўдападобна стаў сам Вярыга. Дужа ж падобны мужчына, якого паказалі міліцыянты. Можна не сумнявацца, што Лукашенко выкарыстае гэтую сітуацыю на сваю карысць. Гараць не толькі гандлёвыя цэнтры, гараць таксама і камбайны. І гэта нягледзячы на тое, што на дварэ сярэдзіна снежня. Сумная статыстыка папоўнілася яшчэ адным кормаўборачным камбайнам, які згарэў у Кобрынскім раёне на Берасцейшчыне. Да прыезду ратавальнікаў механізатар спрабаваў справіцца з агнём самастойна, але не даў рады. На шчасце, сам ён не пацярпеў. У гэтай сітуацыі незвычайна тое, што адбылося это перад самымі калядамі. Не ёлка згарэла, а кормаўборачны агрэгат. І не толькі кармы ўбіраюць у Беларусі перад самым Новым годам. Тут нават саджаюць дрэвы. Такое відэа з'явілася ў YouTube-канале Балаганова. 14 декабря. На улице мороз. -6. А вот ребята сажают деревья. По новой технологии. И хочется задать вопрос. А что, так можно было? Галоўнае, паліць пасля добра. Вада ператворыцца ў лёд, зямля ў калее, і дрэва будзе стаяць трывала, як у ваўка на марозе. Калі ж дрэвы не прыжывуцца, то вясной аперацыю можна будзе паўтарыць. У Беларусі адбылося чарговае злачынства стагоддзя. Дзяўчыну пакаралі за тое, што яна вырашыла станцаваць у міліцэйскай форме і падзялілася відэа ў сацыяльных сетках. Яе асудзілі за абразу дзяржаўнага органа. Што там такі за абразлівы орган у тых міліцыянтаў, не раскрываецца. Дзяўчына наўрад ці мела намер зняважыць кагосьці. Хутчэй хацела ўнесці крыху весялосці ў штодзённую стужку ды здабыць сабе папулярнасці. Але ў краіне, дзе гумар і творчасць нярэдка прыраўноўваюць да рэвалюцыйных дзеянняў, гэта і стала падставай да суда. У выніку на дзяўчыну завялі адміністратыўку і пакаралі яе штрафам. Цяпер на кожны танец трэба прасіць дазволу Міністэрства культуры, пытаюцца карыстальнікі соцсетак. Невядома, як там з мінкультам, а вось у міліцыянтаў дык дакладна хутка прыйдзецца браць дазвол на кожны чих. Рытарычнае пытанне. Ці браў дазвол у Міністэрства абароны Лукашенка старэйшы, калі гадоў 15 таму апранаў свайго сына Колю ў генеральскую форму. Шаноўныя сябры, дапамагайце нам у распаўсюджванні беларускага відэакантэнту. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. На этом у нас усё. Да наступнай сустрэчы. Дзякуй за лайкі і каментары. Жыве Беларусь! Слава Украіне!